Як грамадзян Беларусі вербуюць ваяваць на баку Расіі. Знайсці абвестку аб працы для тых, хто хоча ехаць на вайну ва Ўкраіну на баку Расіі, можна за некалькі хвілін. Такія абвесткі ёсць нават на беларускіх сайтах па пошуку працы. Напрыклад, на gorodrabot.by. Дзясяткі прапановаў ад Міністэрства абароны Расіі. Снайперы, штурмавікі, кіроўцы, аператары дронаў. Абяцаны заробак больш за 2300 еўра ў месяц. Гэта ў 4 разы болей, чым сярэдняя прапанова для звычайнай працы ў тым жа горадзе. Радыё Свабода звязалася з вярбоўшчыкамі праз сайт «Кантракт Мінабароны РФ». Адказ прыйшоў за 10 хвілін. Суразмоўца прадстаўляецца цывільным спецыялістам у вярбаванні вайскоўцаў, які працуе па кантракце з Міністэрствам абароны Расіі. І адразу прапануе квіткі з Беларусі ў Санкт-Петербург за кошт Министерства обороны России. Здравствуйте, набираем в том числе граждан Беларуси. Водителей через Санкт-Петербург можем оформить. Единовременная выплата 3,4 миллиона. Контракт на год. Билеты до Петербурга можем купить. Вярбавальнікаў мала цікавіць вайсковы досвед. Патрэбны толькі пашпарт и минимум документов. Если хотите получить российское гражданство, то можно будет заявление подать. После подписания контракта, когда на руках будет, в течение от 2 до 3 месяцев вам его выдадут по упрощенной процедуре. Ехать в Санкт-Петербург надо. Можно самостоятельно. Главное нам сообщить, когда и на чем прибывает, чтобы встретили вас и сразу в военкомат повезли. При падпісанні гадавога кантракту разовая выплата каля 38 тысяч еўра. На пытанне пра магчымыя праблемы з беларускімі ўладамі адказ: служаць і спакойна вяртаюцца дадому. Пры гэтым удзел грамадзяніна Беларусі ў вайне без санкцый уладаў гэта крымінальнае злачынства. Артыкул 361 прадугледжвае ад 2 до 5 гадоў турмы. Артыкул 133 наёмніцтва ад 3 до 7 гадоў пазбаўлення волі. З ліпеня 2022 па ліпень 2025 году кантракты з расійскай арміяй падпісалі больш за 1000 грамадзян Беларусі. Паводле украінскіх дадзеных, 314 з іх ужо загінулі.